5. Божа, ачысці нас, грэшных, і змілуйся над намі. Божа, ачысці нас, грэшных, і змілуйся над намі. Божа, ачысці нас, грэшных, і змілуйся над намі. Благаслаўлёны Бог наш спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амін. Хрыстос уваскрос з мёртвых, смерцю смерць заваяваў, і тым, што ў магілах, жыццё дараваў. Хрыстос уваскрос з мёртвых, смерцю смерць заваяваў, і тым, што ў магілах, жыццё дараваў. Хрыстос уваскрос з мёртвых, смерцю смерць заваяваў, і тым, што ў магілах, жыццё дараваў. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, зжалься над намі. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, зжалься над намі. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, зжалься над намі. Слава Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амін. Усесвятая Тройца, зжалься над намі. Госпадзе, ачысці грахі нашы, ударуй бясчынствы нашы. Святы, наведай, аздараві немачы нашы, дзеля Твайго імя. Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся. Слава Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амін. Ойча наш, каторы ёсць у небе, Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам грахі нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Бо Тваё валадарства і сіла, і слава Айца і Сына і Святога Духа, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амін. Госпадзе, змілуйся, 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 Госпадзе, змілуйся. Слава Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амін. Прыйдзіце, паклонімся Уладару нашаму Богу. Прыйдзіце, паклонімся і прыпадзем да Хрыста, Уладара нашага і Бога. Прыйдзіце, паклонімся і прыпадзем да самога Хрыста, Уладара і Бога нашага. Выслухай, Госпадзе, справядлівую справу маю, пачуй мой кліч, прыхілі вуха да мальбы маёй, з вуснаў некрывадушных. Ад Цябе хай выйдзе суд мой, бо вочы Твае бачаць справядлівае. Калі ведаеш сэрца маё, наведаеш мяне ўночы, выпрабуеш агнём, і не знойдзеш у мне няправеднасці. Вусны мае не зграшылі людскім звычаем, паводле слоў Тваіх я збярог шлях закону. Ступні мае трымаліся моцна сцежак Тваіх, ногі мае не пахіснуліся. Клічу Цябе, Божа, Ты ж выслухай мяне, нахілі вуха Тваё да мяне, пачуй слова маё. Пакажы мне Тваю дзівосную міласэрнасць, бо Ты ратуеш тых, што прыбягаюць пад апеку рук Тваіх. Сцеражы мяне, як зрэнку вока, схавай мяне ў целу крылаў Тваіх ад грэшнікаў, якія наседаюць на мяне. Ворагі лютыя акружылі мяне, зачынілі сваё атлусцелае сэрца, вуснамі сваімі горда гавораць. Вось яны на кожным кроку мяне абступаюць, цікуюць, каб толькі кінуць мяне вобзем. Падобныя да льва, што дыхае на здабычу, і да львеняці, што крыецца ў пячоры. Устань, Госпадзе, дарогу ім загарадзі, павалі іх. Мячом Тваім вызвалі ад грэшнікаў душу маю, і рукою Тваёй, Госпадзе, ад людзей, лёс якіх дачаснае жыццё, і жывот якіх напаўняеш сваімі дастаткамі, чые сыны заўсёды сытыя, і рэшткі пакідаюць немаўлятам, а я ў праведнасці пабачу твар Твой, і, прачнуўшыся, наталюся бачаннем Цябе. Да Цябе, Госпадзе, узношу душу маю, Божа мой, на Цябе спадзяюся, не дай мне зазнаць сораму. Хай не смяюцца нада мною ворагі мае, бо ўсе, што спадзяюцца на Цябе, не пасаромеюцца. Пасаромленыя будуць тыя, што ломяць веру без прычыны. Пакажы мне шлях Твой, Госпадзе, навучы мяне сцежак Тваіх. Кіруй мною ў праўдзе Тваёй, навучы мяне, бо Ты Бог і Збавіцель мой, на Цябе заўсёды спадзяюся. Успомні міласэрнасць Тваю, Госпадзе, міласэрнасць, што трывае вечна. Не ўспомні грахоў маёй маладосці і правінаў маіх, але згадай міласэрнасці Тваёй мяне дзеля дабраты Тваёй, Госпадзе. Гасподзь добры і справядлівы, Ён навучае грэшнікаў шляхоў сваіх, у справядлівасці кіруе пакорнымі, настаўляе іх на праўду. Усе сцежкі Гасподнія, ласка і праведнасць для тых, што берагуць Яго прыказанні і запаветы. Дзеля імя Твайго, Госпадзе, адпусці грэх мой, бо ён вялікі. Хто той чалавек, што баіцца Госпада? Ён пакажа яму, якую выбраць дарогу. выбраць дарогу. Сам ён зазнае шчасця, а нашчадкі яго будуць мець у спадчыну зямлю. Гасподзь спагадлівы для тых, што яго баяцца, і дае пазнаць ім свой запавет. Вочы мае заўсёды звернутыя да Госпада, бо ён сам вырве сеці ў ногі мае. Глянь на мяне і змілуйся нада мною, бо я самотны і няшчасны. Сунімі журбу сэрца майго, выведзі мяне з маёй цеснаты. Глянь на маю бяду і цяжкасці, і адпусці мне ўсе правіны мае. Глянь на безліч ворагаў маіх, што ненавісцю лютаю ненавідзяць мяне. Сцеражы мяне і вызваль мяне, каб мне прыбегчы да цябе і не зазнаць сораму. Хай праведнасць і бязвіннасць будуць мне абаронаю, бо на цябе, Госпадзе, спадзяюся. Вызваль, Госпадзе, Ізраіля ад усіх бедаў яго. Змілуйся над мною, Божа, паводле Тваёй вялікай міласэрнасці і паводле мноства дабротаў Тваіх, адымі беззаконне маё, асабліва абмый мяне з віны маёй, і ад грахоў маіх ачысці мяне, бо беззаконне маё я знаю, і грэх мой заўжды перада мною. Табе адзінаму я зграшыў, і зло перад Табою ўчыніў. Ты ж справядлівы ў Тваім прыгаворы, і правы ў судзе Тваім. Вось я быў зачаты ў беззаконні, і ў граху нарадзіла мяне мая маці. Але Ты, які любіш шчырасць сэрца, паказаў мне глыбіню і тайну мудрасці Тваёй. Акрапі мяне гісопам, і буду чысты, абмый мяне, і стану бялейшым за снег. Дай мне пачуць голас радасці і вяселля, хай узрадуюцца ўпакораныя косці. Адвярні твар Твой ад маіх бясчынстваў і ачысці мяне ад усіх грахоў маіх. Сэрца чыстае ствары ва мне, Божа, і дух правы абнаві ўнутры маім. Не адкінь мяне ад Твайго аблічча, і Духа Твайго Святога не адымі ад мяне. Вярні мне радасць Твайго збаўлення і ўмацуй ува мне дух ахвярнасці. Буду навучаць грэшнікаў сцежкам Тваім, і грэшнікі зноў вернуцца да Цябе. Вызваль мяне ад крыві пралітай, Божа, Божа майго збаўлення, хай язык мой у радасці славіць Тваю справядлівасць. Адчыні мае вусны, Госпадзе, і вусны мае пачнуць абвяшчаць хвалу Тваю. Калі б Ты захацеў ахвяры, я даў бы яе. На целапаленне, аднак, Ты не глядзіш прыхільна. Ахвяра Богу дух скрушлівы, сэрцам пакорным і поўным скрухі Ты, Божа, не пагардзіш. Пакажы, Госпадзе, з ласкі Тваёй спагаду Сыёну, хай муры Ерусаліму будуць зноў узнесеныя. Тады глянеш прыхільна на правыя ахвяры, дары і целапаленні, тады ўскладуць цялят на Твой ахвярнік. Слава Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амін. Алілуя, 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 слава Табе, Божа. Алілуя, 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 слава Табе, Божа. Алілуя, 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 слава Табе, Божа. Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся. Слава Айцу і Сыну і Святому Духу. Слова спрадвечнае з Айцом і Духам, ад Дзевы народжанае для збаўлення нашага. Усхвалім верны і паклонімся Яму, бо Ён захацеў добраахвотна целам узысці на крыж і смерць пацярпець, і ўваскрасіць памерлых, слаўным уваскрасеннем сваім, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амін. Багародзіца, Ты сапраўдная вінаградная лаза, што ўзрасціла нам плод жыцця. Просім Цябе, Уладарка, разам з святымі апосталамі маліся за збаўленне душаў нашых. Гасподзь Бог благаслаўлёны, благаслаўлёны Гасподзь дня ў дзень. Памагае нам Бог збаўлення нашага, Бог наш Бог, які збаўляе. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, жалься над намі. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, жалься над намі. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, жалься над намі. Усесвятая Тройца, жалься над намі. Госпадзе, ачысці грахі нашы, ударуй, даруй бясчынствы нашы. Святы наведай, аздараві немачы нашы, дзеля Твайго імя. Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся. Слава Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амін. Божа, ачысці нас, грэшных, і змілуйся над намі. Хрыстос уваскрос з мёртвых, смерцю смерць зваяваў, і тым, што ў магілах, жыццё дараваў. Хрыстос уваскрос з мёртвых, смерцю смерць зваяваў, і тым, што ў магілах, жыццё дараваў. Хрыстос уваскрос з мёртвых, смерцю смерць зваяваў, і тым, што ў магілах, жыццё дараваў. Слава на вышынях Богу, і на зямлі супакой, добрая воля між людзей. Слава на вышынях Богу, і на зямлі супакой, добрая воля між людзей. Госпадзе, адамкні вусны нашы, і вусны нашы пачнуць абвяшчаць хвалу Тваю. Благаслаўлёнае валадарства Айца і Сына і Святога Духа, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амінь. Хрыстос уваскрос з мёртвых, смерцю смерць зваяваў, і тым, што ў магілах, жыццё дараваў. Хрыстос уваскрос з мёртвых, смерцю смерць зваяваў, і тым, што ў магілах, жыццё дараваў. Хрыстос уваскрос з мёртвых, смерцю смерць зваяваў, і тым, што ў магілах, жыццё дараваў. Хрыстос уваскрос з мёртвых, смерцю смерць зваяваў, і тым, што ў магілах, жыццё дараваў. Хрыстос уваскрос з мёртвых, смерцю смерць зваяваў, і тым, што ў магілах, жыццё дараваў. Хрыстос уваскрос з мёртвых, смерцю смерць зваяваў, і тым, што ў магілах, жыццё дараваў. Хрыстос уваскрос! Хрыстос уваскрос! Christus ist verriesen. Хрыстос уваскрос з мёртвых, смерцю смерць зваяваў. І тым, што ў магілах, жыццё дараваў. О міры Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. За супакой з вышыняў і збаўленне душаў нашых, Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. За мір на ўсім свеце, добры стан святых Божых цэркваў і з'яднанне ўсіх, Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. За гэтую святую царкву і тых, што з вераю, пашанаю і страхам Божым уваходзяць у яе, Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. За свяцейшага Усяленскага Архірэя і Айца нашага Францішка, Папу Рымскага, багалюбнага епіскапа нашага Яна, пачэснага апостальскага візітатара архімандрыта Сяргея, пачэсных святароў, дыяканаў у Хрысце, усё духавенства і людзей, Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. За яго міласць караля Філіпа, за ўрад, належныя ўлады і ўсіх, што сцерагуць цэласці і спакою бельгійскае краіны, Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. За Богам сцеражоную краіну нашу Беларусь і ўвесь беларускі народ, за стойкасць у веры, мужнасць у выпрабаваннях і вернасць свайму народу ўсіх нас, Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. За Богам сцеражоныя народы, украінскі, польскі, расейскі, літоўскі, латышскі і ўсе народы, лёсы якіх перасекліся з лёсам народу нашага, Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. За гэты горад, за ўсе гарады і краіны, і за верных людзей, што жывуць у іх, Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. За добрае надвор'е, багаты ўраджай пладоў зямных і за часы мірныя, Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. За падарожнікаў па моры, зямлі і ў паветры, за нядужых, тых, што церпяць, за зняволеных і збаўленне іх, Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. Каб нам выбавіцца ад усякага гневу, суму і недастатку, Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. Заступіся, зжалься, збаў і сцеражы нас, Божа, ласкаю Тваёю. Госпадзе, змілуйся. Успамянуўшы найсвятую, усячыстую, найблагаславёную, слаўную Уладарку нашу Багародзіцу і заўсёды Дзеву Марыю і ўсіх святых, самі сябе і адзін аднаго, і ўсё жыццё наша Хрысту Богу аддайма. Табе, Госпадзе. Бо Табе належыцца ўсякая слава, пашана і пакланенне Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды і на векі вякоў. Амінь. Благаславі, душа мая, Госпада, благаслаўлёны Ты, Госпадзе, благаславі, душа мая, Госпада, і ўсё нутро маё, хай славіць імя святое Яго. Благаславі, душа мая, Госпада, і не забывай усіх дабрадзействаў Яго. Ён ачышчае ўсе бясчынствы твае і аздараўляе ўсе немачы твае. Шчодры Бог і міласэрны, доўгацярплівы, багаты на ласку. Благаславі, душа мая, Госпада, і ўсё нутро маё, хай славіць імя святое Яго. Благаслаўлёны Ты, Госпадзе. Ще і ще в мирі Господеві помолімся. Госпадзе, памілуй. Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю. Госпадзе, памілуй. Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю і пріснодіву Марію з усіма святими пом'янувши, самі себе і один одного, і все життя наше, Христу Богові віддаймо. Табе, Госпадзе. Бо Твоя є влада, і Твоє є царство, і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Хвалі, душа мая, Госпада, праз усё жыццё маё буду хваліць Госпада, буду ў песнях славіць Бога майго, пакуль буду жыць. Слава Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амінь. Адзінародны Сыне і Слова Бога, Ты несмяротны, дзеля нашага збаўлення, захацеў прыняць цела ад Святое Багародзіцы і заўсёды Дзевы Марыі, і не зазнаўшы змены, стаўся чалавекам, Ты быў укрыжаваны, Хрысце Божа, смерцю знішчыўшы смерць, будучы адным са Святой Тройцы, роўным славаю Айцу і Святому Духу, збаў нас. Laten wij nogmaals en nogmaals in vrede de Heer bidden. Erand ferme. Ondersteun ons, red ons, ontferm je over ons en bewaar ons, o God, door uw genade. Erand ferme. Laten wij onze zeer heilige, onbevlekte, zeer gezegende, glorierijke vorstin, de moeder van God, en altijd maagd Maria, en alle heiligen gedenken en onszelf en elkaar, en geheel ons leven aan Christus, onze God, aanbevelen. Aan u, o Heer. Want gij zijt een goede en menslievende God, en u zenden wij lofprijzen toe, Vader, Zoon en Heilige Geest, nu en altijd en in de eeuwen der eeuwen. Амен. У володарстве Твоим воспомни нас, Господи, счастливые убогие духом, бо их есть володарство небесное. Счастливые тыя, что тужаць, бо яны суцешацца. Счастливые тихие, бо яны атрымаюць у спадчыну зямлю. Счастливые тыя, што маюць голад і смагу справядлівасці, бо яны насыцяцца. Счастливые милосердные, бо яны зведаюць милость. Счастливые чистые сердца, бо яны бачаць Бога. Счастливые миротворцы, бо яны будут зваться сынами Божьими. Счастливые тыя, кого пераследуюць за правду, бо их есть володарство небесное. Счастливые вы, калі вас крыўдзяць і пераследуюць, і кажуць усякую няпраўду на вас дзеля мяне. Радуйцеся і цешцеся, бо ўзнагарода ваша в небе вялікая. Мудрость, устаньте, wijsheid staat op. Придите, поклонимся и припадем до Христа, Сыне Божий, что воскрес мертвых. Збаў нас, якія пяём Табе. Алілуя, алілуя, алілуя. Слово спрадвечное з Отцом и Духом, от Девы народженное для збавления нашего, усхвалим верные и поклонимся Ему, бо Он захотел добровольно телом узысти на крыж и смерть потерпеть, и воскресить померлых славным воскресением своим. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Заслеплымі вачыма душы маёй, а Цябе прыходжу, Хрысце, і як некалі слепа народжаны, каюся і клічу. Ты святло тых, што ў цемры, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амінь. Хоць ты несмяротны, зышоў у магілу, і знішчыў пекла ўладу і ўваскрос пераможна, Хрысце Божа. Жанчынам міраносіцам кажучы, радуйцеся, і Тваім апосталам супакой даруючы, Ты, што даеш памерлым уваскрасенне. Господу помолимся. Госпадзе, змілуйся. Бо Ты святы, Божа наш, і Табе славу аддаём, Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амінь. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, жалься над намі. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, жалься над намі. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, жалься над намі. Слава Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амінь. Святы несмяротны, жалься над намі. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, жалься над намі. Будзьма ўважлівыя, мір усім. І Твайму духу. Мудрасць. Пракімен. Выконвайце абяцанні, дадзеныя Госпаду Богу нашаму. Выконвайце абяцанні, дадзеныя Госпаду Богу нашаму. Бог вядомы ў Юдэі, у Ізраілі вялікае імя Яго. Выконвайце абяцанні, дадзеныя Госпаду Богу нашаму. Выконвайце абяцанні, дадзеныя Госпаду Богу нашаму. Мудрасць. Чытанне Дзеянні святых апосталаў. Слухайма ўважліва. У тыя дні сталася, што, калі мы ішлі да месца малітвы, сустрэла нас адна служанка, якая мела духа вяшчунства і якая прыносіла гаспадарам сваім вялікі прыбытак прадказальніцтвам. Яна, ідучы за Паўлам і за намі, крычала, кажучы: «Гэтыя людзі, рабы Бога Усявышняга, яны абвяшчаюць нам шлях спасення». Так рабіла яна многа дзён. Павел жа, абураны гэтым, звярнуўся да духа і прамовіў: «Загадваю табе імем Госпада Ісуса Хрыста выйсці з яе». І дух выйшаў у той жа час. Гаспадары ж яе, убачыўшы, што знікла надзея на прыбытак іх, схапілі Паўла і Сілу і пацягнулі на плошчу да начальнікаў. І, прывёўшы іх да правіцеляў, сказалі: «Гэтыя людзі, будучы юдэямі, бударажаць наш горад і прапаведуюць звычай, якіх нам, рымлянаў, нельга ні прымаць, ні выконваць». І паўстаў натоўп супраць іх, а правіцелі, сарваўшы з іх вопратку, загадалі біць іх кіямі. І, нанёсшы ім шмат удараў, кінулі іх у цямніцу і загадалі ахоўніку пільна сцерагчы іх. Атрымаўшы такі загад, ён кінуў іх ва ўнутраную цямніцу і ногі ім забіў у калодкі. Каля поўначы Павел і Сіла, молячыся спевам, услаўлялі Бога, а вязні слухалі іх. Раптам здарылася вялікае землетрасенне, так што захісталіся падмуркі цямніцы. Адразу паадчыняліся ўсе дзверы, і з усіх паспадалі кайданы. Ахоўнік, Прачнуўшыся і убачыўшы, што адчынены дзверы цямніцы, выняў меч і хацеў забіць сябе, думаючы, што вязні ўцяклі. Але Павел усклікнуў моцным голасам, кажучы: «Не рабі сабе ніякага зла, бо ўсе мы тут». Той, папрасіўшы агню, убег у трымценні, прыпаў да Паўла і Сілы, і, вывеўшы іх адтуль, сказаў: «Спадары, што мне трэба рабіць, каб спасціся?» Яны ж адказалі: «Уверуй у Госпада Ісуса Хрыста, і спасешся ты і ўвесь дом твой». І прапаведалі Слова Гасподняе яму і ўсім, што былі ў доме яго. І ён, забраўшы іх у той час ночы, абмыў раны іх, і адразу быў ахрышчаны ён сам і ўсе дамашнія яго. Бо, праходзячы і прывёўшы іх у дом свой, ён прапанаваў ім трапезу і з усім домам сваім узрадаваўся, што ўвераваў у Бога. Мір табе, чытальнік. І твайму духу. Мудрасць. Алілуя, алілуя, алілуя. Алілуя, алілуя, алілуя. Глянь на мяне і зжалься нада мною. Алілуя, алілуя, алілуя. Накіруй крокі мае паводле слоў Тваіх. Алілуя, алілуя, алілуя. Мудрасць, устаньце, будзем слухаць святое Евангелле. Мір усім. І твайму духу. Чытанне святога Евангелля паводле Яна. Слава Табе, Госпадзе, слава Табе. Слухайма уважліва. У той час угледзеў Ісус чалавека, сляпога ад нараджэння. Вучні ягоныя спыталіся ў яго: «Равві, хто зграшыў, ён ці бацькі ягоныя, што ўрадзіўся сляпым?» Ісус адказваў: «Не зграшыў ані ён, ані бацькі ягоныя, але гэта на тое, каб на ім выявіліся дзеі Божыя. Мне належыць чыніць дзеі таго, хто паслаў мяне, пакуль ёсць дзень. Прыйдзе ноч, калі ніхто не можа чыніць. Пакуль я ў свеце, я святло свету». Сказаўшы гэта, ён плюнуў на зямлю, зрабіў гразь са сліны і памазаў гразёю вочы сляпому. І сказаў яму: «Ідзі і памыйся ў купальні Сілоам», што азначае «пасланы». Той пайшоў і памыўся, і вярнуўся відушчым. Тут суседзі і тыя, што раней бачылі яго сляпога, казалі: «Ці не той гэта, што сядзеў і прасіў міласціны?» Некаторыя казалі: «Гэта ён», а некаторыя: «Падобны на яго». Ён жа казаў: «Гэта я». Тады пыталіся ў яго: «Як адамкнуліся ў цябе вочы?» Ён сказаў у адказ: «Чалавек, якога завуць Ісус, зрабіў гразь, памазаў вочы мае і сказаў мне: „Ідзі ў купальню Сілоам і памыйся“. Я пайшоў, памыўся і зрабіўся відушчым». Тады сказалі яму: «Дзе ён?» Ён адказаў: «Не ведаю». Павялі гэтага былога сляпца да фарысеяў. А была субота, калі Ісус зрабіў гразь і адамкнуў яму вочы. Спыталі ў яго і фарысеі таксама, як ён відушчым зрабіўся. Ён ім сказаў: «Гразь ён паклаў на мае вочы, і я памыўся і бачу». Тады некаторыя фарысеі казалі: «Не ад Бога гэты чалавек, бо не шануе суботы». Іншыя ж казалі: «Як можа чалавек грэшны тварыць такія цуды?» І паўстала паміж імі нязгода. Зноў кажуць сляпому: «Ты што кажаш пра яго, бо ён адамкнуў табе вочы?» Ён сказаў: «Гэта прарок». Тады юдэі не паверылі, што ён быў сляпы і зрабіўся відушчы, пакуль не паклікалі бацькоў гэтага відушчага. І спыталі ў іх: «Ці гэта сын ваш, пра якога вы кажаце, што нарадзіўся сляпы? Як жа ён цяпер бачыць?» Бацькі ягоныя сказалі ім у адказ: «Мы ведаем, што гэта наш сын, і што ён нарадзіўся сляпым, а чаму цяпер бачыць, мы не ведаем. Ці хто адамкнуў яму вочы, мы таксама не ведаем. Сам у сталых ён гадох, у самога спытайся, хай сам пра сябе скажа». Так адказвалі бацькі ягоныя, таму што баяліся юдэяў, бо юдэі ўжо змовіліся, каб хто прызнае яго за Хрыста, таго адлучыць ад сінагогі. Вось таму бацькі ягоныя і сказалі: «Ён паўнагадовы, у самога спытайце». І вось другі раз паклікалі чалавека, які быў сляпым, і сказалі яму: «Узнясі хвалу Богу, мы ведаем, што чалавек той грэшнік». І ён сказаў ім у адказ: «Ці грэшнік ён, я не ведаю. Адно ведаю, што я быў сляпым, а цяпер бачу». Зноў спыталіся ў яго: «Што зрабіў ён з табою, як адамкнуў табе вочы?» Адказаў ім: «Я ўжо сказаў вам, і вы не слухалі. Што яшчэ хочаце пачуць? Альбо і вы хочаце зрабіцца ягонымі вучнямі?» А яны дакаралі яго і сказалі: «Ты вучань ягоны, а мы Майсеевыя вучні. Мы ведаем, што з Майсеем гаварыў Бог, а гэтага не ведаем, адкуль ён». Чалавек відушчы сказаў яму адказ: «Гэта якраз і дзіўна, што вы не ведаеце, адкуль ён, а ён адамкнуў мне вочы. Але мы ведаем, што грэшнікаў Бог не слухае, а хто шануе Бога і выконвае волю ягоную, таго слухае. Спрадвеку не чулі, каб хто адамкнуў вочы таму, хто ўрадзіўся сляпым. Калі б ён не быў ад Бога, не мог бы тварыць нічога». Сказалі яму ў адказ: «У грахох ты ўвесь нарадзіўся, і ты яшчэ нас павучаеш», і выгналі яго прэч. Ісус, пачуўшы, што выгналі яго прэч, і знайшоўшы яго, сказаў яму: «Ці верыш ты ў Сына Божага?» Ён адказаў і сказаў: «А хто ён, Госпадзе, каб мне верыць у яго?» Ісус сказаў яму: «І бачыў ты яго, і ён гаворыць з табою». А ён сказаў: «Веру, Госпадзе», і пакланіўся яму. Слава Табе, Госпадзе, слава Табе. Слава Табе, Госпадзе, слава Табе. У імя Айца і Сына і Святога Духа. Хрыстос уваскрос! Мілыя Богу, браты і сёстры, сляпы чалавек адзін з найбольш нешчаслівых людзей у гэтым свеце. Таму што ён знаходзіцца ў залежнасці, абсалютнай залежнасці ад іншых людзей, а таксама не бачыць таго, што вакол яго адбываецца. Па сутнасці ён не бачыць ані дабра, ані зла. І гэты сляпы, пра якога мы сёння з вамі чуем са святога Евангелля, ёсць чалавекам, які паклікана нагадаць пра стан кожнага з нас і пра стан мноства людзей, калі не большасці людзей у гэтым свеце. Увогуле, калі мы гаворым пра святое Пісанне, трэба добра разумець, што святое Пісанне гэта не проста хроніка альбо гісторыя, але гэта пазагістарычная кніга, якая сваёю навукаю і паданнем слова, якое мы чуем, выходзіць за рамкі гісторыі і пастаянна паўтараецца. Калі мы гаворым і чытаем пра грэхападзенне Адама і Евы, то мы не проста ўзгадваем нейкіх гістарычных персанажаў, якія жылі некалькі тысячаў ці дзесяткаў тысячаў, як каму хочацца, гадоў таму назад. Але мы чуем пра пастаяннае аднаўленне гэтай гісторыі грэхападзення ў нашым асяроддзі. Мы увесь час выступаем то Еваю, то Адамам, а часам і змеем. Калі мы гаворым пра ацаленне сляпога, то мы таксама гаворым пра аднаўленне ў гісторыі тае падзеі ацалення гэтага чалавека. Таксама як Еўхарыстыя, якую сёння мы з вамі адпраўляем, ёсць адноваю, аднаўленнем ахвярапрынашэння Хрыстовага на ягоным крыжы і ў уваскрасенні. Так мы у гэтай гісторыі пакліканыя паразважаць, што ж хоча нам Бог данесці. Хто зграшыў? Ён ці бацькі ягоныя? Задаюць пытанне апосталы Хрысту. Хрыстос адказвае, ані ён не зграшыў, ані бацькі ягоныя, але каб выявіліся на ім дзеі Гасподнія. Чаму так з намі сталася? Задаем мы сабе ў жыцці часта пытанне. Чаму са мною здарылася такая прыгода, гэтае няшчасце? Чаму так здарылася? Мы задаем гэтае пытанне часам як проста канстатацыю, а часам як прэтэнзію да Бога, як нараканне. І сённяшні адказ Хрысту апосталам гаворыць: каб у гэтым тваім горы, каб у гэтым тваім няшчасці, выпрабаванні выявіліся дзеі Гасподнія. Тая рэакцыя, тое жыццё, якое ты будзеш перажываць пасля гэтае падзеі, мае вялікі шанец праслаўляць Бога і выявіць ягоныя дзеі. Той цуд, які ён хоча здзейсніць у тваім жыцці. Сляпы вельмі часта чуе лямант вакол сябе. Часам некага абакралі, часам некага б'юць, часам нехта кідае міласціну яму, можа быць, гладзіць яго па галаве, але ён не ведае, хто гэта робіць. Нехта стукне яго нагою, ён таксама не ведае, хто гэта робіць. Можа, гэта той, который кінуў міласціну, назаўтра не ў добрым гуморы узяў яго і пабіў. Ён не можа гэтага ведаць. Тая слепата, якая апаноўвае вельмі часта чалавека, гэтага жыцця, гэтага свету, яна таксама пераклікаецца з гэтым перажываннем фізычнага сляпога. Калі мы у гэтыя дні, у гэтыя часы разважаем над Евангеллем, над тою трагедыяй, драмаю, якую перажывае наш народ, то мы заўсёды пакліканыя спалучаць гэта ўсё разам і вынесці нейкія урокі. Мы бачым, колькі слепаты у грамадстве і ў царкве, якая з'яўляецца, прадстаўляе большасць грамадства, якое прыпісвае сябе да гэтай царквы на Беларусі. Мы бачым, што большасць мае вочы, але не заўважае катаванняў, не бачыць, хто катуе, хто тэрарызуе. Вочы ёсць, але яны не бачаць. Бачаць, сколькі людзі церпяць за праўду і справядлівасць, за дабрыню, але яны не бачаць гэтых людзей. Яны не ўважаюць іхнюю ахвяру, іхнюю рызыку ўласным жыццём, не ўважаюць за ахвяру, таму што яны не бачаць. Як тыя ідалы, якія не адчуваюць і не маюць ніякіх пачуццяў, так жывыя людзі вельмі часта у падрасніках і ў рызах таксама не адчуваюць таго болю, які перажываецца большасцю народу ў сённяшнія дні. Хрыстос праходзіць міма і ізноў жа кажа: «Я хачу, каб на вашай слепаце выявіліся дзеі Гасподнія, каб вы сталі ведушчымі і не толькі ведушчымі, але пачалі дыялог з тымі людзьмі, якія не хочуць успрымаць таго, што здарылася». Пасля ацалення гэтага сляпога адбываецца вельмі дзіўны і вельмі такі красамоўны дыялог паміж фарысеямі, лідарамі народу і гэтым сляпым, паміж ягонымі бацькамі і гэтымі фарысеямі. Ягоная спроба адкрыць іхнія вочы, зрабіць іх ведушчымі, іхняя агрэсіўная рэакцыя. Гэта ўсё вельмі добра кладзецца на тую сітуацыю, якая адбываецца ў нашым краі, мілыя Богу браты і сёстры. На тых судзілішчах, на тых пазовах, на тых прэтэнзіях да людзей. І калі людзі абвяшчаюць, за што яны пакутаюць, за тую праўду і гавораць пра гэтую праўду, то іх злосна інтэрпрэтуюць. І не гоняць прэч, але садзяць за краты. А кагосьці і гоняць за межы дзяржавы. Мілыя Богу браты і сёстры, сёння у Дзеях апостальскіх таксама быў прачытаны вельмі цікавы эпізод. Як адна жанчына, чараўніца, ведушчая, як бы сёння сказалі, жанчына з экстрасэнсорнымі здольнасцямі, якія не ад Бога, ходзіць за апосталамі і крычыць. Дзіўныя словы крычыць. Гэта слугі Бога Усявышняга, якія абвяшчаюць вам шлях збаўлення. Дзень ходзіць, два ходзіць, тры ходзіць. І гэта прыводзіць у гнеў апосталаў. Яны раззлаваліся праз тое, што яна так крычыць. Але скажыце, што яна кепскага крычала? Яна не крычала нічога кепскага, яна гаварыла справядліва. Гэта слугі Бога Усявышняга. Больш таго, яна выступала на іхнім баку і была пэўным сведкам іхняга дабравесніцтва. І яна казала: яны абвяшчаюць вам шлях збаўлення. Маўляў, слухайце іх, ідзіце за імі. Але яны ўгневаліся і забаранілі ёй і выгналі духа нячыстага, які ёй даваў гэты дар, так што яна страціла гэтыя здольнасці. І праз тое яе гаспадары страцілі прыбытак. І пасля гэтага адбыліся пераследаванні апосталаў, пра якія мы з вами пачулі. Чаму ж апосталы забараняюць гэтай ведушчай жанчыне абвяшчаць праўду пра іх? Таямніца крыецца ў тым, што Бог не патрабуе ад нас недастойных сведчання аб ягоных цудадзействах, калі мы, мілыя Богу браты і сёстры, не імкнемся ў сваім жыцці самі ісці гэтым шляхам збаўлення. Бог доўга церпіць і жадае, каб мы былі правазвеснікамі Евангелля, але ў той меры, у якой меры мы баронім усялякую праўду і справядлівасць у адносінах да ўсялякага чалавека, які нават не належыць да нашай супольнасці, не належыць да нашай царквы і не належыць да нашай веры. Калі катуюць нейкага няверуючага чалавека, атэіста, за тое, што ён гаворыць праўду і дамагаецца справядлівасці, каб справядліва яго рассудзілі паводле суда. Калі судзяць католіка альбо забіваюць католіка, а праваслаўны архіерэй маўчыць пра гэтае забіццё, то ён праўду кажа, што ён як бы абвяшчае шлях збаўлення. Але ў той жа самы момант ён як бы не заўважыў гэтае лютае смерці чалавека. Хлапчука, які ледзьве дасягнуў паўнага угоддзя, 18 гадоў, мучаць, цягаюць па розных камітэтах і даводзяць да самагубства. Самагубцаў не ўспамінаюць у царкве, кажуць, за іх не моляцца. Навошта ж нам узгадваць пра яго? Ён сам сябе загубіў. Але даведзены да самагубства ён не сам сябе загубіў, а загубілі тыя, што яго катавалі ў розны спосаб. Сірату, які не меў ні бацькі, ні маці, якія б маглі яго падтрымаць у гэты цяжкі час. І гэтага не заўважае царква. Гэтага не заўважае архіерэй першасны, першасвятар, і маўчыць пра гэта. І не кажа, калі сустракаецца з вярхоўным катам, пра тое, што так не можа быць. Слепата, якую Господ ацаляе ў гэтым свеце, гэта слепата, каб бачыць не толькі наваколле, каб не толькі бачыць тое, што птушкі спяваюць, кветачкі зіхацяць, каб бачыць прыгажосць жанчыны, каб бачыць прыгажосць свайго дзіцяці. Не дзеля гэтага толькі, а каб бачыць усю тую праўду і няпраўду, якая адбываецца ў гэтым свеце. І калі ты нарадзіўся з вачамі і абвяшчаеш сябе ведушчым так, што стаў фарысеем у доўгіх шатах і рызах, то, безумоўна, мілыя Богу, браты і сёстры, на табе ляжыць вялікая адказнасць у момант, калі праўда Божая топчацца, выступаць сведкам за гэтую праўду і заступнікам. Безумоўна, мы ўсе людзі. Бацькі сляпца шчаслівыя, што сын іх ацалёны. Але яны ўжо прывыклі, што ён сляпы. Яны ўжо змірыліся з гэтаю доляю. Яны ходзяць у сінагогу, у царкву, цалуюць рукі равінам, цалуюць рукі святарам, першасвятарам, ставяць свечку перад іконамі. Вобразна кажучы, сінагога – гэта правобраз дома малітвы, гэта правобраз царквы, тым ліку каталіцкага ці праваслаўнага храма. Яны таксама баяцца сказаць, нават за родную крывінку заступіцца, таму што яны баяцца, каб іх хаця не адлучылі ад сінагогі, каб іх хаця не адлучылі ад царквы і ад прычасця, каб хаця не адлучылі ад тае супольнасці, у якім ім самым камфортна. Дзе Бог і дзе сінагога? Бог на баку сляпца, а не сінагогі. Бог на баку таго, хто сам убачыў і намагаецца адкрыць вочы тым, которые думаюць, што яны бачаць. Мілыя Богу, браты і сёстры, гэта адносіцца перадусім нашай дзяржавы. Але гэта адносіцца і братняй дзяржавы да Украіны, гэта адносіцца і да Расеі, гэта адносіцца і да іншых краёў, у якіх той ці іншы спосаб праўда Божая папіраецца. Гэта адносіцца таксама і да нас, таму што і мы самыя вельмі часта з'яўляемся людзьмі, которые і баімся парушыць наш камфорт, як гэтыя бацькі. І з'яўляемся фарысеямі, якім даводзіць цуд адраджэння, прасвятлення кагосьці, праўду Божую, а мы не хочам гэта прызнаць, таму што мы лічым сябе вучнямі не якога-небудзь там католіка ці уніята, а вучнямі праваслаўнага якога-небудзь падвіжніка, які сказаў, якога-небудзь Лаўрэнція Чэрнігаўскага, які сказаў: Русь, Украіна, Беларусь — это святая, великая, триединая Русь, это як Бог, як Троица. О, да. Нават зямныя свае інтэрпрэтацыі палітычныя яны гатовыя параўнаць з таямніцай Найсвяцейшай Троіцы. Іх будзем слухаць. Не будзем глядзець, што вакол нас адбываецца. Не будзем, што дзеля гэтай еднасці так званыя катуюцца людзі без суда і следства, справядлівага суда і следства. Мілыя Богу, браты і сёстры, просім Бога сёння, каб Ён перадусім нам, мне і вам, тут прысутным, адкрываў вочы на ўласнае жыццё, на ўласныя правіны і дапамагаў выпраўляць свае хібы. А таксама, мілыя Богу, браты і сёстры, каб мы ў той ракавы момант, калі выпрабаванні нас спасцігаюць, мы заставаліся на баку праўды, на баку ісціны, якая не нейкая таямнейшая ісціна, дагматычная ісціна, пра якую спрачаюцца багасловы. Таму што вельмі часта, вельмі лёгка спрачацца пра тое, чаго ты не бачыў і чаго ты не можаш рукамі памацаць. Вельмі добра спрачацца, ад каго Дух Святы паходзіць, чые святыя больш святыя, але вельмі цяжка ўбачыць кроў невіннага, смерць невіннага, асабліва той, который катуе гэтага невіннага, добра цябе забяспечвае, гарантуе табе бяспеку, будуе прыгожыя цэрквы пазалочаныя, у якіх, як быццам будзе праслаўляцца імя Божае і будуць гаварыць: гэта слугі Бога Усявышняга, іх слухайце. Не толькі слухайце, але і самыя ідзіце. Не толькі кажыце, гэта слугі Бога Усявышняга, іх слухайце. Маю на ўвазе апосталаў, святых угоднікаў. Але і самыя сёння, якія жывяце ў гэтым свеце, якія яшчэ не памерлі, якіх яшчэ не намалявалі прастадушныя душы на іконах. Мілыя Богу, браты і сёстры, не хочацца заканчваць казанне на ноце такой драматычнай і трагічнай, якая, безумоўна, перажываецца намі ўжо працяглы час. Але хочацца, каб водгук кожнае сэрца знайшло ў сабе і ўсё ж такі ў гэты момант пэўнага выбару рабілі выбар на карысць Хрыста і яго ацалення. Божа, зрабі нас ведушчымі. Амін. Скажем усе разам ад усяе душы і ад усяе думкі нашае скажам. Госпадзе, змілуйся. Госпадзе ўсемагутны, Божа айцоў нашых, молімся Табе, пачуй нас і змілуйся. Госпадзе, змілуйся. Змілуйся над намі, Божа, паводле Тваёй вялікай міласэрнасці, молімся Табе, пачуй нас і змілуйся. Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся. Яшчэ молімся за братоў нашых святароў, дыяканаў, манахаў і ўсіх братоў і сёстраў нашых у Хрысце. Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся. Яшчэ молімся за годных памяці заснавальнікаў гэтай святой царквы, за ўсіх раней адышоўшых айцоў, братоў і сёстраў нашых, новаспачылага Вітольда, новаспачылая Юліі і ўсіх тут намі ўспамінаных, якія тут і на кожным іншым месцы спачываюць. Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся. Яшчэ молімся за слугаў Божых Аліну, Анастасію, Давіда, Арсенія, Авеля, Змітра, Кацярыну, Ігара, Паўла, Кацярыну, Еву, Агату, Шарля, Аксану з роднымі, Святлану з роднымі, Журботнага Дмітрыя, Аляксандра і слугаў Божых, Яўгенію, Наталлю, Андрэя, Сяргея, святара Вячаслава, святара Віталя, святара Вітольда, святара Марціна, Ларысу, Аляксея, Данілу, Караліну, усіх, што загадалі нам нягодным маліцца за іх, і ўсіх тут прысутных людзей, каб добры і міласэрны Бог наведаў іх і дараваў ім спакойнае жыццё, здароўе, поспех у кожнай добрай справе і адпусціў ім усе іхныя правіны вольныя і міжвольныя. Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся. Лекару душаў і целаў, з любоўю і скрушлівым сэрцам прыходзім да Цябе і просім, аздараві хворасці, вылеч немачы душы і цела слугі Твайго Грыгорыя, прабач яму ўсе правіны вольныя і міжвольныя, хутка ўзнімі яго з ложа хваробы, дапамажы яму перанесці добрую аперацыю. Молімся Табе, пачуй нас і змілуйся. Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся. Ты, што не жадаеш смерці грэшніка, але хочаш, каб ён навярнуўся і жыў, пашкадуй слугу Твайго Грыгорыя, змілуйся над ім, адхіні ад яго хваробу, адгані ўсялякае цярпенне і слабасць, і, працягнуўшы моцную руку Тваю, як некалі дачцы Яіра, узнімі яго з ложа хваробы, вярні яму здароўе. Молімся Табе, пачуй нас і змілуйся. Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся. Яшчэ молімся за дабрачынцаў гэтай святой царквы, за тых, што прыносяць дары, працуюць і спяваюць, і за ўсіх тут прысутных людзей, якія чакаюць ад Цябе багацця Твайго змілавання. Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся. Бо Ты міласцівы, чалавекалюбны Бог, і Табе славу аддаем, Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, і на вякі вякоў. Амінь. Усе верныя, яшчэ і яшчэ ў міры Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. Мудрасць, каб мы, будучы заўсёды пад аховай Тваёй магутнай улады, Табе славу аддавалі, Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, і на вякі вякоў. Амінь. Мы што тайны спосаб, мы што тайны Животворчай Тройцы, і Животворчай Тройцы, Тройчы святую, Тройчы святую, песню пяём. Адложым, адложым цяпер, адложым, адложым усе жыццёвыя, усе жыццёвыя клопаты. Адложым, адложым цяпер, адложым, адложым усе жыццёвыя, усе жыццёвыя клопаты. Святейшего Вселенского архиерея Айца нашего, Франтишка Папу Римского, боголюбного епископа нашего Яна, почестного апостольского визитатора архимандрита Сергея, почестных святароў диаконов у Христе, все духовенство и монаство, Яго милость короля Филиппа, урад належныя улады и всех, что стерегут целости и спокою этой краины, Богом стеражоную краину нашу Беларусь, увесь белорусский народ, Богом стераженные народы украинские, польские, российские, литовские, латышские и все народы, лёсы яких пересеклися с лёсом народу нашего, доброчинцев и засновальников этой святой церквы, вас и всех правоверных христианов хаю вспомнить Господ Бог у владарстве своим, на все часы, теперь и завсёды, и на веки веков. Moge de Heer God in zijn koninkrijk gedenken u allen, christenen van katholiek geloof, nu en altijd en in de eeuwen der eeuwen. Амінь. Каб нам прыняць уладара ўсіх, якога не бачна, не бачна, суправаджаюць ангельскія сілы. Алілуя, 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 алілуя. Дополним молитву нашу Господу. Госпадзе, змілуйся. За принесенные почестные дары Господу помолимся. Госпадзе, змілуйся. За гэтую святую царкву и всех, что с верою, пошаной и страхом Божьим увоходят у ее Господу, помолимся. Госпадзе, змілуйся. Успомянувши найсвятую, всячистую, найблагословенную, славную владарку нашу Богородицу и завсёды Деву Марию всех святых, сами себе и один одного, и все життя наше Христу Богу отдаймо. Табе, Госпадзе. Милосердностью одинородного Сына Твоего, з яким благословенный Ты, Твой все святый, животворчий Твой Дух, теперь и завсёды, и на веки веков. Амінь. Мир усім. І Твайму духу. Будем любить один одного, каб нам однодушно вызнавать. Айца і Сына, і Святога Духа, Тройцу уважлівыя. Веру ў адзінага Бога Айца Усемагутнага, Творцу неба і зямлі, бачнага ўсяго і нябачнага, і ў адзінага Госпада Ісуса Хрыста, Сына Божага, адзінароднага ад Айца, народжанага перад усімі вякамі, святло ад святла, праўдзівага Бога ад праўдзівага Бога, народжанага, не створанага, адзінасутнага з Айцом, праз якога ўсё стала быць. І Ён дзеля нас, людзей, дзеля нашага збаўлення зышоў з неба, прыняў цела ад Духа Святога і Марыі Дзевы, стаўся чалавекам, быў укрыжаваны за нас пры Понцкім Пілаце, цярпеў і быў пахаваны, і на трэці дзень уваскрос згодна з Пісаннямі, і ўзышоў на неба, і сядзіць па правай руцэ Айца, і зноў прыйдзе ў славе судзіць жывых і мёртвых, і яго валадарству не будзе канца. Веру ў Духа Святога, Госпада Жыватворчага, які ад Айца паходзіць, якому належыцца пакланенне і слава разам з Айцом і Сынам, які гаварыў праз прарокаў, у адзіную святую паўсюдную апостальскую царкву, вызнаю адзін хрост для адпушчэння грахоў, чакаю ўваскрасення мёртвых і жыцця будучага веку. Амін. Станем добра, станем са страхам, уважліва святое ахвяраванне ў міры прыносіць. Дар міру, ахвяру хвалы. Ласка Госпада нашага Ісуса Хрыста, і любоў Бога і Айца, і супольнасць Святога Духа, хай будуць з усімі вамі. І з духам Тваім. Узнімем угору сэрцы нашы. Мы ўзнялі да Госпада. Падзякуем Госпаду. Годна і справядліва ёсць пакланяцца Айцу і Сыну і Святому Духу, Тройцы адзінасутнай і нераздзельнай. Пераможную песню пяюць, усклікаючы, прыпяваючы і кажучы. Святы, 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 Господ сіл, неба і зямля поўныя хвалы Тваёй, Асанна на вышынях. Благаслаўлёны той, хто прыходзіць у імя Гасподняе, Асанна на вышынях. Бярыце, ешце, гэта Цела Маё, што за вас ломіцца для адпушчэння грахоў. Амін. Піце з яе ўсе, гэта Кроў Мая новага запавету, што за вас і за многіх праліваецца для адпушчэння грахоў. Амін. Мы ж, памятаючы гэты збавенны запавет і ўсё, што дзеля нас здарылася, крыж, пахаванне, уваскрасенне на трэці дзень, узыход на неба, сядзенне па правай руцэ, другое і слаўнае прыйсце, прыносім Табе Тваё ад Тваіх дзеля ўсіх і за ўсё. Цябе хвалім, Цябе благаслаўляем, Табе дзякуем, Госпадзе, і молімся, і молімся, і молімся Табе, Божа наш, Божа наш, і молімся Табе, Божа наш, Божа Асабліва за найсвятую, усячыстую, найблагаславёную, слаўную Уладарку нашу Багародзіцу і заўсёды Дзеву Марыю. Найсвятая Багародзіца, дапамагай нам. Анёл усклікнуў: «Поўная ласкі, чыстая Дзева, радуйся». І зноў кажу: радуйся, бо твой Сын уваскрос на трэці дзень з магілы, і мёртвых узняў з сабою. Людзі, весяліцеся, свяціся, свяціся, новы Ерусаліме, бо слава Гасподняя зазяла над табой. Радуйся сёння і весяліся, Сыёне. Ты ж, чыстая, красуйся, Багародзіца, бо той, каго ты нарадзіла, з мёртвых устаў. Насамперш успомні, Госпадзе, свяцейшага Усялянскага Архірэя і айца нашага Францішка, Папу Рымскага і богалюбнага епіскапа нашага Яна, і ўсіх праваслаўных епіскапаў, захавай іх для святых Тваіх цэркваў у міры, цэласці, добрай славе, здароўі і даўгалецці, каб яны маглі верна навучаць нас словам Тваёй праўды. І ўсіх, і ўсё. І дай нам адзінымі вуснамі і адзіным сэрцам славіць і выхваляць Тваё пачэснае велічнае імя, Айца і Сына і Святога Духа, цяпер і заўсёды і на векі вякоў. Амін. І хай будуць міласці вялікага Бога і Збаўцы нашага Ісуса Хрыста з усімі вамі. І з духам Тваім. Успомніўшы ўсіх святых, яшчэ і яшчэ ў міры Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. За прынесеныя і асвячаныя пачэсныя дары Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. Каб чалавекалюбны Бог наш, прыняўшы іх на свой святы нябесны духоўны ахвярнік, як адмысловую духмянасць духоўную, паслаў нам узамен сваю боскую ласку і дар Святога Духа. Памолімся. Госпадзе, змілуйся. Дня всього досконалого, святого, мирного і безгрішного у Господа просім. Дай нам, Госпадзе. Анёла спакою, вернага настаўніка, апекуна душаў і целаў нашых, у Госпада просім. Дай нам, Госпадзе. Прашчэння і адпушчэння грахоў і праграшэнь нашых у Госпада просім. Дай нам, Госпадзе. Усяго, што добрае і карыснае для душаў нашых і міру для свету, у Госпада просім. Дай нам, Госпадзе. Осталый час жыцця нашага ў міры і пакаянні скончыць, у Госпада просім. Дай нам, Госпадзе. Хрысціянскага канца жыцця нашага, бязбольнага, бездакорнага, мірнага і добрага адказу на страшным судзе Хрыстовым просім. Дай нам, Госпадзе. Папрасіўшы адзінства веры і супольнасці Духа Святога, самі сябе і адзін аднаго, і ўсё жыццё наша Хрысту Богу аддаймо. Табе, Госпадзе. Табе ахвяруем жыццё наша і надзею, чалавекалюбны Уладару, і просім, і молім, і клічам, зрабі нас дастойнымі прыняць Твае нябесныя страшныя тайны з гэтага святога і духоўнага стала з чыстым сумленнем для адпушчэння грахоў, для даравання правінаў, для ўдзелу ў супольнасці Духа Святога, для атрымання валадарства нябеснага, для смеласці набліжацца да Цябе, а не на суд ці на асуджэнне. І зрабі нас дастойнымі, Уладару, з поўным даверам і без асуджэння, смець звяртацца да Цябе, Бога Нябеснага, як да Айца, і казаць: Ойча наш, каторы Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам грахі нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Бо Тваё валадарства, і сіла, і слава Айца, і Сына, і Святога Духа, цяпер і заўсёды, і на вякі вякоў. Амін. Мір усім. І Твайму духу. Галовы вашы Госпаду схіліце. Табе, Госпадзе. Ласкаю, міласэрнасцю і чалавекалюбствам адзінароднага Сына Твайго, з якім благаслаўлёны Ты, і Твой усесвяты добры і жыватворчы Дух, цяпер і заўсёды, і на вякі вякоў. Амін. Божа, будзь спагадлівым мне Амін. грэшнаму, і змілуйся нада мною. Божа, будзь спагадлівым мне грэшнаму, і змілуйся нада мною. Божа, будзь спагадлівым мне грэшнаму, і змілуйся нада мною. Будзьма ўважлівыя, святыя рэчы для святых. Адзін святы, адзін Гасподзь Ісус Хрыстос, на славу Бога Айца. Амін. Хваліце Госпада з нябёсаў, хваліце Яго на вышынях. Алілуя, алілуя, алілуя. Прабачце, браты і сёстры, усе мае правіны, вольныя і міжвольныя, якія я зрабіў словам, учынкам, думкаю ці занядбаннем. Вось падыходжу да Хрыста, несмяротнага Уладара і Бога нашага. Святое і пачэснае цела Госпада і Бога, Ізбаўцы нашага Ісуса Хрыста, даецца мне, святару Яну, для адпушчэння грахоў маіх і жыцця вечнага. Веру, Госпадзе, і вызнаю, што Ты сапраўды Хрыстос, Сын Бога жывога, што прыйшоў на свет збавіць грэшнікаў, сярод якіх я самы першы. Веру таксама, што гэта сапраўды Тваё святое цела і пачэсная кроў. Малюся Табе, зжалься нада мною і даруй мне мае правіны вольныя і міжвольныя, якія зрабіў словам і ўчынкам, свядома і несвядома. Вызваліў нас Ён ад смерці і, прыгарнуўшы да сябе, зрабіў нас сваімі дзецьмі. Аба, Ойча, Аба, Ойча, Аба, Аба, Ойча, Аба, Ойча. У сапраўднасці ўсе мы браты, усе мы адна радзіна, нішто гэтай праўдзе не засціць, і зараз яе гадзіна. Аба, Ойча, Аба, Ойча, Аба, Аба, Ойча, Аба, Ойча. Komt nader met vreze Gods, met geloof en met liefde, со страхом Божьим, верою и любовью подыходьте. Благаслаўлёны той, хто прыходзіць у імя Гасподняе, Гасподзь Бог, і Ён з'явіўся нам. Слуга Божия, Тело Господи, Бог Избавца нашего Иисуса Христа, Слуга Божия, Агата, принимай святое тело и кровь, Господи, Бог Избавца нашего Иисуса Христа, Слуга Божия Ева, принимай святое тело и кровь, Господи, Бог Избавца нашего Иисуса Христа, Слуга Божия Игорь, принимай святое тело и кровь, Господи, Бог Избавца нашего Иисуса Христа, для отпущения грехов своего жития вечного, Слуга Божия, Авель Франтишек, принимай святое тело и кровь, Господи, Бог Избавца нашего Иисуса Христа, для отпущения грехов своего жития вечного, Слуга Божия, Оксана, принимай святое тело и кровь, Господи, Бог Избавца нашего Иисуса Христа, для отпущения грехов своего жития вечного, Слуга Божия, Оксана, Петр, принимай святое тело и кровь, Господи, Бог Избавца нашего Иисуса Христа, для отпущения грехов своего жития вечного, Слуга Божия, Екатерина, принимай святое тело и кровь, Господи, Бог Избавца нашего Иисуса Христа, для отпущения грехов своего жития вечного, Слуга Божия, Екатерина, принимай святое тело и кровь, Господи, Бог Избавца нашего Иисуса Христа, для отпущения грехов своего жития вечного, Слуга Божия, Алина, принимай святое тело и кровь, Господи Бога, Избавца нашего Иисуса Христа, для отпущения грехов своего жития вечного, Слуга Божия, Анастасия, Екатерина, принимай святое тело и кровь, Господи Бога, Избавца нашего Иисуса Христа, для отпущения грехов своего жития вечного, Слуга Божий Павел, принимай святое тело и кровь, Господа и Бога, Избавца нашего Иисуса Христа, для отпущения грехов своего жития вечного. Аминь. Слуга Божия, как зовут? Эмма. Пока что Клади в ротик сразу. Слуга Божий, Змитер, принимай святое тело и кровь, Господи Бога, Избавца нашего Иисуса Христа, для отпущения грехов своего жития вечного. Аминь. Пока что эти крыницы несмиротности. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Несите Шарля. Где Шарль? Шарль. Катя? Шарль. Слуга Божий Шарль, принимай святое тело и кровь, Господи, Бог Избавца нашего Иисуса Христа. Открывай ротик. Молодец. Молодец. Вытирай уста. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Збаў, Боже, людей Твоих, и благослови набыток Твой. ўсе часы, цяпер і заўсёды, і на вякі вякоў. Immer nu en altijd en in de eeuwen der eeuwen. Узнясіся на небесы, Боже, повсюду. Хай нашы вусны будуць поўныя хвалы Тваёй, Госпадзе, каб нам пяяць славу Тваю, бо Ты зрабіў нас дастойнымі быць удзельнікамі святых Тваіх боскіх, несмяротных і жыватворчых тайнаў. Захавай нас у Тваёй святасці, каб нам увесь дзень навучацца Тваёй справядлівасці. Алілуя, алілуя, алілуя. Устаньце, атрымаўшы боскія, святыя ўсячыстыя, несмяротныя, нябесныя, жыватворчыя, страшныя Хрыстовыя тайны, дастойна падзякуем Госпаду. Госпадзе, змілуйся. Заступіся, зжалься, збаў і сцеражы нас, Божа, ласкаю Тваёю. Госпадзе, змілуйся. Папрасіўшы, каб гэты ўвесь дзень быў дасканалы, святы, мірны і бязгрэшны, самі сябе і адзін аднаго, і ўсё жыццё нашае Хрысту Богу аддайма. Табе, Госпадзе. Дзякуем Табе, чалавекалюбны Уладару, дабрадзею душаў і целаў нашых, што Ты сёння зрабіў нас дастойнымі быць удзельнікамі Тваіх нябесных і несмяротных тайнаў. Зрабі простым наш шлях, умацуй нас усіх у страху Тваім, захавай наша жыццё, кіруй нашымі крокамі, малітвамі і заступніцтвам усяслаўнай Багародзіцы і заўсёды Дзевы Марыі, усіх святых, бо Ты асвячэнне наша, і Табе славу аддаем, Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, і на вякі вякоў. Амінь. Пойдзем з мірам. У імя Гасподняе. Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. Мілыя Богу браты і сёстры, месяц чэрвень, прысвечаны Царквою Божай ушанаванню сэрца Госпада і Збавіцеля нашага Ісуса Хрыста. Ва ўсходняй традыцыі гэта ушанаванне міласэрнасці Божай, Хрыста чалавекалюбцы. Хочацца ў гэты дзень, першы з пачатка чэрвеня, прысвяціць нас самых, увесь наш народ, беларускі, украінскі, прысвяціць сэрцу Хрыстоваму, як это рабілася ў старадаўняй традыцыі, каб Госпад быў спагадлівы і прыйшоў на дапамогу нам усім са сваёй ласкаю. Ісусе наймілейшы, адкупіцелю роду людскога, узглянь на нас, якія пакорна прыпадаем да прыступкаў Твайго алтара. Мы Твая ўласнасць, і да Цябе належаць хочам. Сягоння вось кожны з нас добравольна аддаецца Твайму найсвяцейшаму сэрцу, каб яшчэ цясней злучыцца з Табою. Многія не знаюць Цябе зусім, многія адвярнуліся ад Цябе, пагардзіўшы наказамі Тваімі. Зжалься над аднымі і другімі, найласкавейшы Ісусе, і пацягні ўсіх да святога Твайго сэрца. Уладаром будь нам, Ісусе, не толькі верным, што ніколі ад Цябе не адступілі, але і сыном блудным, якія Цябе пакінулі. Дай, каб як найхутчэй вярнуліся ў бацькоўскі дом і не згінулі ад нядолі і голаду. Уладаром будь для тых, якіх або памылковыя погляды звялі, або нязгода аддзяляе. Прывядзі іх да прыстанішча праўды і да еднасці веры, каб хутка настала адна аўчарня і адзін пастыр. Уладаром будь для ўсіх тых, што блукаюць яшчэ ў цемры, і прывядзі іх ласкава да святла і валадарства Божага. Узглянь урэшце вокам Тваёй міласэрнасці на сыноў таго народу, які некалі быў народам асабліва ўмілаваным. Хай сплыве на іх крыніца адкуплення і жыцця тая кроў, якую я некалі на сябе заклікалі. Ацалі царкву сваю, Божа, абдары яе бяспечнай свабодай, абдары ўсе народы спакоем і ладам, дай, каб з усяе зямлі ад краю да краю адзін узносіўся голас. Хвала будь Божаму сэрцу, праз якое для нас настала збаўленне. Яму пашана і слава на вякі вякоў. Амінь. Хай будзе імя Гасподняе благаслаўлёнае цяпер і да веку. Хай будзе імя Гасподняе, благаслаўлёнае цяпер і да веку. Хай будзе імя Гасподняе, благаслаўлёнае цяпер і да веку. Хай будзе імя Гасподняе, благаслаўлёнае цяпер і да веку. Благаславенне Гасподняе хай будзе на вас, ласка Ягоная і чалавекалюбствам на ўсе часы, цяпер і заўсёды, і на вякі вякоў. Амінь. Хрыстос уваскрос з мёртвых, смерцю смерць зваяваў, і тым, што ў магілах, жыццё дараваў. Хрыстос уваскрос з мёртвых, смерцю смерць зваяваў, і тым, што ў магілах, жыццё дараваў. Хрыстос уваскрос з мёртвых, смерцю смерць зваяваў, і тым, што ў магілах, жыццё дараваў. Хрыстос уваскрос з мёртвых, смерцю смерць зваяваў, і тым, што ў магілах, жыццё дараваў. Хрыстос уваскрос з мёртвых, смерцю смерць зваяваў, і тым, што ў магілах, жыццё дараваў. Хрыстос уваскрос з мёртвых, смерцю смерць зваяваў, і тым, што ў магілах, жыццё дараваў. Хрыстос уваскрос! Хрыстос уваскрос! Christus ist verriesen. Хрыстос уваскрос з мёртвых, смерцю смерць зваяваў. І тым, што ў магілах, жыццё дараваў. Хрыстос, праўдзівы Бог наш, які уваскрос з мёртвых, смерцю смерць зваяваў, і тым, што ў магілах, жыццё дараваў, малітвамі найчыстае свае маці, між святымі айца нашага Яна Залатавуснага, архіебіскупа Канстантынопальскага, святое вялебная маці наша Еўфрасіні, ігуменні Полацкая, святаначальніка Кірыла, біскупа Тураўскага, святамучаніка Язафата, архіебіскупа Полацкага, святых і праведных Бога Айцоў Якіма і Ганны і ўсіх святых, хай змілуецца над намі і збавіць нас, бо Ён добры і чалавекалюбец. Амінь. Хрыстос уваскрос! Хрыстос уваскрос! Christus ist verriesen. Магутны Божа. Магутны Божа, Уладарцу свету, вялікіх сонцаў і сэрц малых, над Беларуссю ціхай і ветлай, рассып прамені свае хвалы, дай спору працы. зроби свободной країну нашу і наш народ. Боже великий єдиний, нам Україну храни, волі світу проміння, ти її осіни, світлом науки і знання, нас усіх просвіти, чисті любові до краю, ти нас, Боже, зрости, молимось, Боже єдиний, нам Україну храни, всі свої ласки щедроти, ти на люд наш зверни, дай йому волю, дай йому долю, дай доброго світу, щастя, дай Боже народу і многая, многая літа. Милые Богу, браты и сестры, шчыра дзякую за вашу малітву, за ваш прыход у Дом Божы. Хай ласка Божая на ўсіх вас спачывае. Нясіце ўсім благаславенне, з кім вы сутыкаецеся на тыдні. Наступны чацвер мы адзначаем Узнясенне Госпада і Збавіцеля нашага Ісуса Хрыста. Вялікае свята, але гэта працоўны дзень, і мы па традыцыі пераносім святкаванне літургічнае на наступную нядзелю. Гэта значыць, у наступную нядзелю мы адзначым ужо адшэсце нашага Збавіцеля у нябесныя высе да свайго Айца. Запрашаю шчыра на набажэнства, да ўдзелу, актыўнага ўдзелу ў малітве царквы. Мілыя Богу браты і сёстры, адзначае свой дзень нараджэння Святлана, наша пеўчая шматгадовая, ад сэрца, ад сябе асабіста, ад усёй нашай парафіі і сям'і. Сардэчна віншуем вас і зычым, каб ласка Божая заўсёды спадарожнічала вам у вашым жыцці, забяспечвала вас ад усялякага ліха, давала вам здароўе, давала вам дастатак, давала вам людзей, з якімі вы адчуваеце сябе аптымістычна ў гэтым жыцці, радасна, і каб вы крочылі з гадамі ўсё далей і далей наперад да валадарства Божага з поўным сэрцам аптымізму, веры, надзеі і любові. Гэтыя кветкі, якія ўсе падрыхтавалі, тут цэлая куча кветак павінна была быць. Да, прыміце ад нас дабрадзейнае, мірнае і шчаслівае жыццё. Дай, Госпадзе, слузе Тваёй Святлане, і захавай яе на многія і добрыя леты. Многія леты, многія леты, Многія леты. Збаў Хрысце Божа, збаў Хрысце Божа, збаў Хрысце Божа, на многія леты, на многія леты, на многія леты. Многія леты. Памажы Божа. Падыдзіце, калі ласка, складу крыж Гасподні, калі хто жадае. І можаце ісці дадому, несці благаславенне. Благаславенне Гасподняе на вас, ласка, благаславенне Гасподняе на вас. Віншую сардэчна. Благаславенне Гасподняе. Благаславенне Гасподняе. Благаславенне Гасподняе, благаславенне Гасподняе, благаславенне Гасподняе, благаславенне Гасподняе, благаславенне Гасподняе на вас, Дмітрый. Благаславенне Гасподняе, Аляксандр. Гott Segen. Благаславенне Гасподняе. Святога Духа. Амінь. Якая маладзец.